Лукашенко абвяргае сам сябе, тому што некалькі дзесяцігоддзяў ён пазіцыянаваў сябе як чалавек, у якога яго атачэнне сям'я не уцягнута ў палітычны працэс. І ён говорю: мае дзеці і палітыка — гэта дзве паралельныя прамы, якія не перасякаюцца, не перакрыжоўваюцца. А другое яго пазіцыянаванне тое, што ён пазіцыянаваў сябе як чалавека, у якога няма ні кала, ні двара. Вось гэтая поездка апровергае вось той пастулат, гэты фундамент, на якім стаяў Александр Лукашенко. Таму што вот эта поездка показала, што сям'я зараз актыўна ўваходзіць у палітыку. Для гэтага придумалі такую пасаду як спецпрадстаўнік, тому что калі ты едзеш выконваць нейкія дзяржаўныя функцыі як кіраўнік там спартыўнага фонда і там пра сельскую гаспадарку размаўляеш там пра інвестыцыі, чым гандляваць, гэта выглядае дзіка.